дружа. Часам спрабуеш штосьці зрабіць, а ў цябе ўнутраны бар'ер. Спрабуеш вучыцца, надыходзіць лянота. Пачынаеш малітву, пазяхаеш. Збіраешся да споведзі, ды ўсё так, каб не пайсці. Гэтую хваробу апостол Павел называе муром варожасці. І гэты бар'ер варта своечасова дыягназаваць, пакуль яшчэ можам яго заўважыць. Таму, дружа, збірайся ў падарожжа, каб разабрацца з гэтым. А зараз разам будзем шукаць адмысловыя лекі. У Бібліі назіраем варожасць паміж змеем і жанчынай, паміж знешнім і ўнутраным чалавекам, паміж валадарствам Божым і княствам сатаны. Паўстае пытанне, дзе тваё месца ў гэтым? З якім ворагам змагаешся ты? Іуда з Галілеі у сваёй прамове перад Сінедрыёнам кажа: каб не знайсціся ў барацьбе супраць Бога. Трагедыя заключаецца ў тым, калі чалавек выбірае неадпаведны фланг, калі ваюе супраць іншых, супраць унутранага чалавека, супраць валадарства Божага, калі жыццё становіцца як княства, поўнае змеяў. Аднак калі Пан прыходзіць у нашае жыццё, гэта княства ставіць яму перашкоды. Ёсць бар'еры ў малітве і споведзі. Чалавек не мае духоўнага кіраўніка на працягу шматлікіх гадоў, і духоўнае жыццё становіцца чымсьці знешнім. Нават калі ёсць штосьці добрае, вера, сям'я, сябры, гэта толькі звонку, без сэрца. Але гэта так, мой сябра, шчыра прасі Божай дапамогі, бо калі гэта так, то ты ў зняволенні, але Езус стаіць каля тваіх дзвярэй і стукае. Што ж неабходна зрабіць, каб адкрыць дзверы ў іншы свет, свет Езуса? Па-першае, выгнаць неўпарадкаванае княства са твайго сэрца. У нашым сэрцы ёсць 3 пакоі. У першым пакоі насяляюць думкі, у другім пачуцці і трэцім жаданні. Неаднойчы кіраваныя праз духоўных ворагаў, вось менавіта гэтыя жыхары ствараюць перашкоды, каб сэрца было замкнёным. Дык вось, калі ты не ў стане адкрыцца на Бога альбо іншыя рэчы ў жыцці, калі твоё сэрца скамянелае, неабходна зрабіць распазнанне духаў, гледзячы, ці не знаходзіцца ў тваім жыцці паразіт. Распазнанне азначае прыглядзецца думкам, пачуццям і жаданням. Калі ты адчуваеш сябе дрэнна, калі злуешся на Бога, бо калі табе падабаецца грэх, ёсць прыкметы прысутнасці ворага ў тваім сэрцы. Выгнаць адтуль бязладнае княства – гэта барацьба. Калі ты спавядаешся рэдка, грэх прагнаць не зможаш. Калі няма малітвы, дэмана не выганіш. Калі не абмяжоўваеш жаданні, заганы не пераможаш. Адзец Пітарун, вучань святога Антонія, казаў: хто хоча выганяць дэманаў, няхай перш падпарадкуе заганы, таму што калі перамагаецца загана, выганяецца таксама і яго дэман. Напрыклад, злы дух суправаджае пажадлівасць. Калі дамінуеш над пажадлівасцю, і яго дэмана таксама выганяеш. Падобна і для кожнай думкі, пачуцця і жадання. Калі ты вырашыш прыбраць гэтыя 3 пакоі, праціўнікі пачнуць вайну супраць цябе. Але ў гэтай барацьбе з многімі споведзямі і малітвамі узрастаюць цноты. Гэта значыць твой духоўны імунітэт. Ты заўсёды будзеш мець унутраную абарону і становішся духоўным чалавекам. Такім чынам можаш абараніць не толькі сябе, але і дапамагаць іншым у Езусе Хрысце, Пану нашым.